Паважаныя слухачы, у вашай увазе прадстаўляем новую рубрыку, якую мы назвалі «Літаратурны панядзелак». Пісьменнікі будуць прыходзіць да нас у студыю, чытаць свае вершы і апавяданні. Сёння сваімі новымі творчымі здабыткамі з намі падзеліцца паэтэса, перакладчык і дзіцячы пісьменнік, аўтар 15 кніг для дзяцей і дарослых, член Саюза пісьменнікаў Беларусі Інна Фралова. Яна пачытае вершы са сваёй кнігі «Калі адцвіце ядловец», якая выйшла ўлетку 2025 года. Добрый дзень. Канешне, калі чалавек ідзе да сваёй мэты, калі ён робіць тое, што яму падабаецца, гэта натуральна, што выходзяць кніжкі, нешта пішацца, нейкі ёсць творчы плён. З'явілася шмат новых цікавых такіх знаёмств па працы, таму што я працую ў мінскім гарадскім аддзяленні Саюза пісьменнікаў Беларусі, і вось у маю працу ўваходзяць у тым ліку і ладзяць цікавыя мерапрыемствы, канешне, і на Белцізе. З задавальненнем прыходзяць пісьменнікі да вас прывітаць людзей больш таленавітай аўдыторыі, як тут, сапраўды знайсці вельмі цяжка. Нас слухаюць кожнае слово так. Для некаторых гэта былі яшчэ такія рэдактары, но гэта было далей. Цяпер жа я ўжо запрашаю такіх больш самавітых аўтараў, каб не было спрэчак. Што датычыцца мяне, то я прыйшла сёння з такой свежай кніжкай, якая называецца «Калі адцвіце ядловец». Гэта кніга вершаў і апавяданняў. Кніжка можа прэзентавацца цэлы год, і цяпер моя кніжка «Калі адцвіце ядловец» можа яшчэ лічыцца свеженькай, а так і называецца маё апавяданне «Калі адцвіце ядловец». Быў дзень пісьменніка, 3 сакавіка адзначалі навогул. Віншую вас з гэтым святам. Я хацела павіншаваць вашых пісьменнікаў, таму што прэзентавала разам з вашымі аўтарамі цудоўную кніжку «Слова і фарба». Яна выйшла в такім фармаце цікавым, яе прыемна ўзяць у рукі, і па-другое, прысутнічала і дапамагала арганізоўваць некаторыя прэзентацыі. З'ездзілі разам у Маладзечна, я бачыла, як сустракаюць такіх вось таленавітых, там былі жанчынкі і дзяўчына. Ладзілі сустрэчу ў 16-й дзіцячай бібліятэцы, якая знаходзіцца зусім побач каля вас. Я ведаю, што была яшчэ прэзентацыя Янкі Купалы в бібліятэцы цэнтральнай, і таксама ўсім гэта падабалася. Вельмі хораша яна выдадзена, кажу яшчэ раз, такі фармат цікавы, незвычайны. А галоўнае, канешне, у кніжцы змест. Мне было прыемна быць і аўтарам гэтага зборніка. Таксама. А што датычыцца кніжкі «Калі адцвіце ядловец», зараз у яе, скажем, дзень народзін у гэтай кніжкі. А калі дзень народзін, усе ж чакаюць падарункаў, і кніжка моя таксама. А лепшы падарунак для кніжкі – гэта калі яе чытаюць, тым больш услых, і чытае сам аўтар. Як хораша навокал, ціха як, здалёк аж свеціцца наліву яблык спелы, пра мудрасць боская. Вясковы задыяк трымае жнівень яблык белацелы. Заселіцца і збіраюцца буслы. Для сеймаў кут здаўна аблюбавалі. Зноў цягнуцца трохкутнікамі ўдалі. А можа, наканечнікам стралы у месячнае яблычка цаляюць. Вось яшчэ ў сакавіку, акрамя дня пісьменніка, і, канешне ж, які дзень? Першы дзень вясны. Мусіць, найлепшае свята, калісьці даўно пачынаўся і каляндар у беларусаў, навогул у славян, якраз такі з вясновага гэтага месяца. Сакавіка. Так, сакавіка. А цяпер першае сакавіка. Як доўга мы чакалі гэта свята, вясну, можа, ўжо і стаміліся ад такой халоднай, сцюдзёнай зімы. А яшчэ наперадзе свята, акрамя 8 сакавіка, гэта зразумела, міжнародная кніжная выстава. Яна будзе праходзіць у гэты год цэлых 6 дзён. Таму, калі ёсць такая магчымасць паглядзець, паслухаць прэзентацыі, падзівіцца на кніжныя навінкі. І там будзе шмат такіх цікавосцей, якія рыхтуе і Саюз пісьменнікаў, Мінскае абласное аддзяленне, дзе я працую. Пляцоўкі заўсёды будуць занятыя, заўсёды будуць праходзіць сустрэчы творчыя з пісьменнікамі, і будзе такое прадстаўленне творчасці кожнага аддзялення. Кожны дзень будзе насычаны мерапрыемствамі, цікавымі сустрэчамі і знаёмствамі з кнігай.
Міжнародная кніжная выстава адбудзецца ў Мінску з 17 па 22 сакавіка у выставачным цэнтры па адрасе праспект Пераможцаў, 14. Інна Мікалаіўна запрашала ўсіх нашых слухачоў. Будзе працаваць літаратурны аўтобус. Дарэчы, вось у мяне ёсць магчымасць расказаць, што гэта за такі цуд. Літаратурны аўтобус зусім без грошай, можна сесці ад метро Нямігі і пад'ехаць да самой кніжнай выставы. І ў гэтым літаратурным аўтобусе працуюць паэты, пісьменнікі, якія, вось я яшчэ падкрэслю, без грошай, дарма, чытаюць свае вершы, расказваюць пра сябе. Ну і я думаю, што можна і пазнаёміцца з такімі цікавымі людзьмі. І калі гэта будзе магчыма і прычасціцца паэзіяй, можна прачытаць таксама верш на памяць якога класіка, Богдановича, Купалы, Коласа, а магчыма і свой. Вы таксама будзеце працаваць у гэтым літаратурным аўтобусе? Прыходзіцца працаваць штогод, але я думаю, што будзе шмат працы на самой выставе. Саюз пісьменнікаў звычайна мае вось такое месца, дзе знаходзіцца выстава кніжак членаў Саюза пісьменнікаў Беларусі, ну і дзе праходзяць таксама мерапрыемствы, якія ўвайшлі ў план працы выставы. Інна Мікалаіўна, гэты год 2026 абвешчаны годам беларускай жанчыны. Можа, у вас ёсць верш, прысвечаны беларускай жанчыне? Ёсць верш і не адзін, і, можа быць, з'явіцца хутка песня, таму што слова замовіў наш такі знакаміты кампазітар, з якім у нас ужо ёсць песня, спявае белы птах. Олег Михайлович Чыркун замовіў словы гэтай песні. Спадзяюся, што яна хутка з'явіцца. А цяпер верш прысвечаны, канешне, жанчыне працаўніцы, прыгажуні, жанчыне-маці. Называецца гэты верш «Шыпковская Мадонна». Мне трэба троху патлумачыць, што вёска Шыпкі, яна знаходзіцца на Вілейшчыне, і дзе вось штогод са сваімі землякамі лажу вялікае такое літаратурнае свята. Ну, як кажуць калегі, што гэта фэст паэзіі і музыкі. Дарэчы, з Белціза ў гэтым годзе прыязджалі да нас госці, гаварылі, што ім вельмі спадабалася. Па-першае, была праграма, ну і без падарункаў мае землякі нікога не адпускаюць. Гэта былі тое, што ў нас расце ў лесе, у гародзе, у садзе, кветкі, гародніна. Вось, праходзіў вёсцы Шыпкі, гэта Вілейскі раён, на белым беразе ракі Ілля. Прыязджаюць сучасныя вядомыя пісьменнікі, краязнаўцы, паэты, перакладчыкі, музыкі. У гэтым годзе працаваў яшчэ і дзіцячы беражок. Для ўсіх маленькіх будучых чытачоў, для маіх землякоў ладзілася цудоўнае свята, падтрымала Вілейская бібліятэка сістэма. Часопіс «Родная прырода» падрыхтаваў. Якраз такі зараз экалагічная тэма стаіць вельмі востра. Віктарыны цікавыя, у падарункі ўсе атрымлівалі часопісы. Часопіс Матуліна Соніка прыязджаў. Нашы дзіцячыя пісьменнікі, такія як Алена Лемеш, Міхаіл Дзерявянка, гэта выдавец часопіса «Мішутка», калі хто вас ведае. Ён і сам з'яўляецца дзіцячым аўтарам. І шмат было ўсяго цікавага. І, канешне, я чытала гэты верш, які зараз ёсць у гэтай кніжцы, называецца он «Шыпковская Мадонна». Ну, калі нехта пазнае сябе, то нашы шыпковскія Мадонны, канешне, не пакрыўдзяцца. Шыбуе вуліцай Шыпковская Мадонна, шчаслівая усміхаецца вясне, яна ж вясковая, вясковая да скону. Хоць кажуць, хаты зараз у цане, не перакласці родныя на грошы. І зноў ні з чым паехалі купцы. Пад лецішча пустуе дом харошы пад самым лесам, вунь у тым канцы. У Мінск пасля вясковай сямігодкі, сям'я, работа зранку да начы, а ў пятніцу да мацеры на соткі спяшалася Мадонна адпачыць. Бацькі сышлі, у лепшы свет, вядома, а з імі сена, бульба, буракі, але ўсе пятніцы яна ізноў дадому. Сын нарача з сям'ёй на шашлыкі. Стамляць пачаў чамусьці гараджанку, сталічных вуліц несупынны тлум. А тут салоўка цёгкая да ранку, вярэдзіць сэрца гэты светлы сум, і наваколле ў бэзе пахкім тоне, гняздо складае ластаўка гумне. Шыбуе вуліцай Шыпковская Мадонна,
счастливая, смехается весне. Цудоўна. Інна Мікалаевна, а вёска Шыбкі Вілейскага района гэта, мабыць, ваша радзіма? Я лічу, што гэта так. Пішуць у Вікіпедыі, што я нарадзілася ў Мінску, ну гэта таксама так. Але ўсе маё дзяцінства, самыя такія залатыя гады прайшлі ў вёсцы. Мне пашчасціла, што мяне вось выхоўваў дзядуля і бабуля. У іх была такая гаспадарка моцная, ад катоў, як кажу, да коніка. Я не кузнечыка маю на ўвазе. Мы так называли кабылку ў яблыкі у нас была. Уже не памятаю, як я завуць, але ж пачатак жыцця, вось як мама выйшла мая на працу, бацька вучыўся, мне вельмі пашчасціла, што мяне выхоўваў дзед. Вершаў пра дзеда у мяне таксама багата. І я вось зараз трымаю якраз такі руку прачытаць верш, які называецца «У райскім садзе». Верш прысвячэння маім самым блізкім, самым родным людзям. Яны пражылі вялікае, хорошее, магчыма, складанае жыццё, таму што перажылі нямецкую акупацыю, але ж я думаю, што яно было напоўнена якраз такі вось той стваральнай працы, пра якую мы гаворым. І яны былі шчаслівыя тым, што жылі на сваёй радзіме. У райскім садзе. У райскім садзе вішні спеліць сонца, у райскім садзе смерць не прыгавор, жыццё буяе ў кожнай спелай гронцы, паўзе багоўка, косіць дзед рыгор. Старэнькі ўжо, всё робіць памаленьку, дух перавесці ў прыценьку прысеў. Касу на клепле, клікне бабузенку, каб запытаць, куды на шулкі дзеў. Я прыняла, ляжалі каля сцежкі, кідай касу, палудніваць ідзі. Чакай, старая, падкашу яшчэ ў змешкі, трава, як узнялася, паглядзі. Чамусьці мужу баба не пярэчыць, а ў хату ідзе, бярэ з-пад лавы кош, за засланкай капуста прые ў печы, на прыпечку блінцоў гарачых стос. Як спорны дождж ляцяць у кошык вішні, мяркуе па-сялянску дзед Рыгор, мо жончын клопат будзе і не лішнім, мо з райскіх вішень райскі кагор. Адно што сон, ды не паверыць грэшна. На могілках бабуля дзед Рыгор, адно што сон, але ў раі, канешне, ёсць гэты сад і выкашаны двор. Думаю, што зараз кожны прыгадаў сваю сям'ю, сваё шчаслівае дзяцінства, яно навогул не бывае нешчаслівым. І мне здаецца, што самы такі галоўны клопат пісьменніка і дзіцячага пісьменніка наогул зрабіць дзяцінства чыёсьці шчаслівейшым. Вёска так правільна змяшчаецца, таму што на правым беразе ракі Ілля. Раней жа продкі як будаваліся? Не проста так, дзе захацеў там, а каля вады, каля рэк. І ўздоўж гэтай ракі вось якраз такі 200 двароў, уздоўж па беразе гэтыя двары і стаяць. Вялікая вёска. Так, хату зараз ніхто не кінуў, конечно, жыхароў усё меней і меней застаецца, там ужо можна палічыць на пальцах адной рукі, хто астаецца там зімаваць, ну але ніхто не кінуў свае хаты. Унукі, праўнукі прыязджаюць, разбудоўваюцца. Вёска, конечно, такая ўжо дачніца, прыбралася, скажем, гэта раней такія былі проста хаты, ну, можа быць, пафарбаваныя, а цяпер, яе зусім не пазнаць, яна ўжо памаладзела, наша вёсачка такая. А верш «Шыбкоўская Мадонна» гэта і пра вас таксама. Ну, ўсіх кажуць, я думаю, што пра маю маму мусіць і пра тых маіх цётак, бо вы ведаеце, калі не суседка, то яна табе радня. А калі ўжо вось так доўга жывеш і глядзіш сапраўды, радня то з гэтага боку, то па гэтаму дзядзьку, то тут нехта жаніўся, а то проста гэтыя людзі сталі за гэты час усе родныя. І вось верш, які называецца «У цёткі Люды», яны якраз такі і прысвечаны маёй, ну, такой сапраўднай цётцы, стрыечнай, як кажуць. Гэты верш мае такую цікавую гісторыю. Да гэтага быў верш пра мою суседку, цётку Зою. Я яго прачытала, мне здавалася, што я такая малайца, цётцы Зоі спадабалася, людзі слухалі, але я не ўгадала. Пачалі падыходзіць цётка Люда, цётка Ганька.
І яшчэ з дзясятак і пытаюцца: а мы? Для нас чаму няма вершы? І я зразумела, 200 двароў — гэта калі натхненне прыходзіць сабе не кожны дзень, а калі ты пішаш так вот усё праз сэрца прапускаючы, то гэта можа здарацца значна радзей. Колькі мне яшчэ прыйдзецца жыць, каб напісаць на кожную цётку, а ў двары па 2, па 3 гэтых цётак жыве. Колькі вершаў прысвячэнню, і ніводную нельга забыцца. Конечно. Каб не пакрыўдзіць Каб не нікога. пакрыўдзіць хорошых людзей. А цётка Люда сапраўды, яна вельмі цудоўная, запыталася, ці спадабаўся ёй верш, таму што пра яе толькі адно імя. І вішня калісьці была. А ўсё астатняе, гэта зусім такая прыдуманая, романтычная гісторыя пра любоў да жыцця, скажем, таму што у цёткі Люды маёй цудоўны муж, 2 дзяцей, унукі. А вось тут крыху іншы лёс. У цёткі Люды вішні пад вакном, хто не ідзе ля плоту пераймае. Улетку спелая ягадка агнём, завеямі пялёсткавымі ў маі. Зірне бывае са двара сусед, маўляў, жывая маладосці Светка. А жонка зыркне з'едлівая ўслед на вочы ўскіне: зімейка, не суседка. Ды цётка Люда не трымае зла, ці ж можна без віны быць вінаватай і будзе жыць далей, як і жыла. Бяды такой, дзіцятка прыжыла, парумзае на рэдчасці за хатай, а вішенька на радасць ёй цвіце. Нявесціца, каторы год у маі, ды кожнаму, хто вуліцы ідзе, даверлівая ў вочы пазірае. І хто каханню грэшнаму суддзя, як красавацца час прыйшоў жывому, глядзіць суседка ўпотай на дзіця, што топчацца памалу каля дому. У цёткі Люды вішня пад вакном. Цудоўна. Цётка Люда чула гэты верш, і ёй спадабалася, безумоўна. Канешне, ёй спадабалася, што вось так без чаргі яна яго атрымала якраз за маёй суседкай. Верш называецца «Малая радзіма». Мне здаецца, без яго наша гутарка будзе проста няпоўная, таму што гэта пачатак усяго, мера ўсяго, адносін да людзей. У шыпках дзед, бабуля, мае землякі, канешне. Калі вот усё побач, калі ўсё, што ты робіш, гаворыш, яно на відавоку, там не схаваешся, гэта невялікі горад, там не зменіш працу, не зменіш жыхарства. Вось усё бачна, яны навучылі мяне, як трэба у суладдзі жыць і з сабой, і з людзьмі, і з прыродай. Усе якасці, якія, мусіць, зараз ёсць у мяне чалавечыя, гэта ўсё адтуль. Малая радзіма. Я не помню калі, зразумела, што сэрцам твая, можа, як зацвілі танкастволыя вішень сады, мо мяне абудзіў апантанны любоўю жаўрук. Ці зязюля, што лічыць гады, ці той колас, што лашчыцца рук. Я не помню калі стала родную гэта зямля. Можа, як матылі бесклапотна расквечвалі май, ці ўвосень было, калі енчыў у печы смаляк. Сенажаць падказала, дзярае, мне не ўспомніць той час аніяк. Я не помню калі ап'яніла ад каменных вятроў, чабарамі азораных ветлых сцяжын пуцявін. Я не помню калі зразумела цану гэтых слоў, найвышэйшае шчасце знайсці на радзіме спачын. Па словах маёй суразмоўніцы, апавяданні, якія ўвайшлі ў кнігу «Калі адцвіце ядловец», рыхтаваліся яшчэ да таго, як быў абвешчаны год беларускай жанчыны, але ўсе яны пра лёсы нашых сучасніц. Спачатку гэтыя апавяданні друкаваліся ў перыёдыцы, у газеце «Літаратура і мастацтва», у газеце «Звязда» быў такі празаічны конкурс, апавяданне «Васілёчкі-кветачкі». Набрала 10 000 праглядаў у інтэрнэце. Мне гэта прыемна, гэта найвышэйшая адзнака, што вось людзі неяк посцілі адзін адному, калі гэта падабалася, перакідывалі і чыталі. Што адметнае ў гэтай кніжцы? Калі адцвіце ядловец, мастачка, якая аздабляла малюнкамі, Марына Александровна Яшменькова. Пазнаёміліся мы з ёй на выставе. Падышла вельмі такая цікавая, прыемная кабета майго мусць узросту. Паказала свае кніжкі, завязалася размова, і яна прачытала некалькі падборак у Ліме, магчыма, у Полымі, ўжо так не скажу, Полымі гэта часопіс, «Літаратура і мастацтва» гэта газета, і сказала, што тэма, пра якую я пішу, вось малая радзіма, вёска. Вось гэта любоў да
гэтага мястэчка. Усё гэта як быццам бы пра яе. Яна пазнала свайго дзеда, сваю бабулю, яна пазнала там таго сабаку. І пра раку, калі пісала, яна кажа: ну так а дзе гэта вёска? Ты не можа быць, гэта ж я вот на Гродзеншчыне, это ўсё пра мяне. І яна, конечно, была такая не першая, хто падыходзіў, мы з ёй на гэтым сышліся. І таму малюнкі, якімі аздоблена гэта кніжка і вокладка, яны вельмі арганічныя і цёплыя, і жыццёвыя. Папрасіла, каб яны былі чорна-белымі, тому што ўсё ж такі, мне здаецца, як пра любоў. Не трэба крычаць, асабліва да радзімы. Калі вось у цябе ёсць такая магчымасць, талент сказаць гэта ціха, і цябе пачуюць, гэта значна даражэй, чым крычаць пра гэта. І так і ў малюнках. Вось. Калі гэта чорна-белае, гэта значна даражэй. Мне здаецца, што ў яе ўсё атрымалася. Як дзіцячы пісьменнік Інна Фралова ўжо сёлета у 2026 годзе выдала 2 кніжкі для дзяцей «Добра, статачкам расці» і «До-ре-мі, фа-соля, мяу». Вось зусім цёпленькая кніжка «Добра, статачкам расці», якая выйшла ў выдавецтве «Беларусь». Гэта тэма мне вельмі блізкая, мне б хацелася сказаць нашым дзяўчатам, жанчынам, звярнуць увагу на гэта, што як добра, як цудоўна, калі вось ёсць побач той чалавек, такое апірышча, так, з якім ты можаш быць жанчынай, цёплай, пяшчотнай, матуляй. Вось. Кніжка, якая выйшла ў 2026, гэта вось толькі-толькі яна выйшла, называецца «До-ре-мі, фа-соля, мяу». Не, несі, «До-ре-мі, фа-соля, мяу». Гэта кніжка пра нашых братоў меншых, канешне, пра катоў. І там не толькі пра тое, што яны міленькія, харошенькія, што яны цікавага робяць, як з імі добра бавіць час. Але гэта кніжка пра адказнасць, пра тое, што сяброўства гэта вялікая адказнасць. Гэту кніжку на вялікую радасць для мяне. Такое здарылася толькі з першай кніжкай «Рамашкі на асфальце». Вось яна толькі-толькі выйшла, і яе ўжо амаль няма. Увесь тыраж разышоўся. Конечно, такая назва пра катоў. Я ведала, мела рацыю, пра што пісаць. Можна закончыць нашу перадачу вершам, калі дазволіце, так? Конечно. Жыву на свеце як магу, жыву на свеце як умею, жыццё прыспешваю, бягу, ад сну вясны да ліставею. У Бога шчодрая рука, адмерана ўсяго даволі. Жыццё жывой вады рака, ды з горкім прысмакам юдолі. Жыву на свеце, як магу, за ўсё, што ёсць, удзячна Богу, як зрэнку вока берагу калісь абраную дарогу, кладзецца радасць у страфу, прыветна дню в адказ смяюся, бо сэрца тахкае, жыву сумленнем, мовай Беларусь. Вельмі прыгожа. Дзякуй вам, Інна Мікалаївна. Творчых поспехаў вам, плённай працы, усяго найлепшага. Усяго найлепшага і вам. Дзякуй за такую шчырую размову. Да новых сустрэч!